Саюз мастакоў і майстроў Цэнтра белкультуры прадставіў экспазіцыю «Час выбраў нас». Усяго 21 работа. Пяць карцін мастачка Наталья Аляхно перадала ў дар Беларускаму саюзу ветэранаў вайны ў Афганістане. Мне бы хотелось, чтобы молодежь помнила наших героев, настоящих мужчин, и их жен, их детей, и матерей, которые потеряли своих порой единственных сыновей на этой войне. Былі падведзены і вынікі абласнога конкурса «Боль маёй душы Афганістан», арганізаваны напярэдадні Галоўным упраўленнем па адукацыі Брэсцкага аблвыканкама сумесна з Брэсцкай гарадской арганізацыяй грамадскага аб'яднання «Беларускі саюз ветэранаў вайны ў Афганістане» і Брэсцкім абласным цэнтрам турызму і краязнаўства дзяцей і моладзі. Сёлета ён прайшоў упершыню і даволі паспяхова. Да ўдзелу было заяўлена больш за 300 работ. Нам очень приятно, что в каждом, я еще раз хочу сказать, в каждом практически селении помнят о том, что есть такие воины, афганцы. Ведь ветераны Великой Отечественной войны уходят, и мы остались нести их знамя, знамя нашей гордости за наши вооруженные силы, патриотическое воспитание, все ложится на наши плечи. Учитывая то, что эта война коснулась многих наших отцов, детей, я говорю детей, потому что для матерей это погибшие, люди, которые отдали свои годы жизни службе далеко от родины. Мы должны помнить это все. Это наша история, наша гордость, наши люди, наши поколения, наши отцы, братья. Лепшым відэаролікам журы прызнала работу Брэсцкай сярэдняй школы нумар 13 імя Валерыя Хована. Им бы звезды не на погоны, не на могилы и не на грудь. Им бы звезды неба родного, да здоровье, да жизнь вернуть. Сёння тут сабраліся ўсе, хто мае дачыненне да падзей, якія адбыліся ў Афганістане, каб ушанаваць памяць тых, хто назаўсёды застаўся на ўсходняй зямлі.